скажите, лицей, это якби, ну, не odpowiadaje nawet sama nazwa той школьной системе, скажем, которая была в Беларуси, ну, еще при советском часе фактично и теперь засталась, ну, там 10-11 годцы. Что это за школа? Ну, зараз пасля перабудовы пачалося нешта рабіцца ў галіне адукацыі. То есть пачаліся нейкія спробы нешта зрабіць. Вось мы былі адной з першых такіх устаноў, якія ўзніклі дзякуючы гэтым зменам. Просто па нашай ініцыятыве мы просто зрабілі гэты ліцэй. Ну, это азначае, як ва ўсім свеце, гэта перадуніверсітэцкая адукацыя. Это некалькі апошніх гадоў перад універсітэтам. Па палажэнні ў нас у Беларусі гэта 2 гады апошніх. Але мы пачыналі гэта, калі яшчэ не было гэтага палажэння, таму мы вызначылі для сябе 4 гады гэты тэрмін. І, ў прынцыпе, задаволеныя, таму што это вельмі важны такі перыяд нават біялагічнага выспявання чалавека. Мы прымаем дзяцей яшчэ, і яны ў нас вырастаюць, так сказаць, пад нашым наглядам у дарослых, у маладых дарослых людзей. Вось, таму мы лічым гэта і тэрмін аптымальным. Это з 13 до 17 год. Вы адсвяткавалі сваё дзесяцігоддзе. Ну, але ж былі такія моманты, што, напэўна, самі засумняваліся, што да гэтага ўзросту, ну, датрываеце. У прынцыпе, мы ўвесь час так здзіўляемся, што мы існуем, таму што пэўным чынам мы, так сказаць, існуем як кантраст нейкі, насуперак, так сказаць, таму, што адбываецца навокал нас. Вось. Як мы ведаем, на жаль, у нас такі перыяд ўсё яшчэ кансервацыі вось гэтай шматлікіх такіх савецкіх нейкіх, як гэта сказаць, стэрэатыпаў існуе. Вось мы ніяк не можам выбіцца з гэтага кола заганнага вось гэтых савецкіх стэрэатыпаў ва многім. І ў стаўленні да дэмакратыі, да талітарызму, і да рынкавай сістэмы, ці да вось такой каманднай эканомікі. І ў галіне адукацыі гэта, так сказаць, праяўляецца вельмі яскрава. Вось мы хочам быць неяк незалежнымі ад гэтага, мы хочам ствараць нешта новае, таму пэўныя, безумоўна, ёсць праблемы ў нас. Вось. Ну, але тое, што мы ўсё ж такі існуем, сведчыць пра тое, што спадзяванні ёсць у Беларусі, безумоўна, і на нас глядзець з пэўным спадзяваннем. І гэта паказала святкаванне гэтага дзесяцігоддзя наша. А скажыце, сёння тое, што мы паглядзелі, гэта... Вось я даўно ўжо бачыў, наколькі вялікі патэнцыял творчы ў нашых навучэнцаў, вось і ў гэтага ўзроста проста. І увогуле, што такое школа? Школа это вось калі у дзяцей, у маладых людзей запіхіваюць інфармацыю і не даюць ім магчымасці самарэалізацыі. Вось это такая магчымасць ім была прадастаўлена. Вось дзякуючы гэтаму спектаклю, і вы бачыце, як яны, так сказаць, яе рэалізавалі з задавальненнем. Хаця, безумоўна, это вымагае вялікіх, так сказаць, выдаткаў і такіх і часу, і асабістай працы такой. Вось, тым не менш, вырашылі это зрабіць. Ну і потым сама эта рэч, народны альбом, яна гэтага вартая. Это першы такі твор, які ў нас з'явіўся, з вялікімі такімі перспектывамі пастановачнымі проста. У нас, на жаль, не так много гэтага. Ёсць матэрыялы, таму з задавальненнем проста взяў і папрацаваў. Тут спадарня Зінаіда Навіцкая, дырэктар ліцея ў Бельску, сказала, што у вас контакты ваших школ давно ўжо завязаліся, але яны такія нерэгулярныя. Ну так, больш таго, мне вельмі прыемна, што мы прыехалі, зноў сюды прыехалі, таму што, ў прынцыпе, ліцэй гэта наш пачаўся з вашага ліцэя Бельскага. Вось некалі яшчэ пры Савецкім Саюзе я сюды трапіў, здымаў, дарэчы, кіно вось пра беларускую мову і убачыў гэты ліцэй. Для мяне гэта было проста адкрыццё, і можа тады вось такая ідэя ў мяне і пачала, так сказаць, нараджацца. І прывяла вось сапраўды да стварэння гэтага ліцэя. І больш таго, мы вельмі часта тут бывалі, раней. І на басовішчы, і на фестывалях беларускай песні. Вось і вельмі цэнім Беласточчыну, як рэгіён, дзе захавалася несаветызаваная вось гэтая беларуская культура. І нам вельмі гэта... І таму нам вельмі прыемна прыехаць сюды і нешта сваё паказаць. Раней мы ўсё прыязджалі і глядзелі, цяпер мы нешта паказалі.